Падыміце руку ты, у каго ў дзяцінстве была кніжка з міфамі старажытнай Грэцыі. Думаю, што ў большасці ўсе гэтыя Гераклы, Зеўсы і іншыя адысеі з цыклопамі удрукаваліся ў памяці на ўсё жыццё, без перабольшванняў. Дагэтуль, хоць часцей і без падрабязнасцяў, памятаем і пра Сізіфа, што з нейкай прычыны пхне камень угару ўвесь час, Атланта, які далёка не халадзільніка, Тытан, што трымае неба, ды Тартар, які не адразу скаціўся да банальнага соусу. Карацей, міфы старажытнай Грэцыі, як і іх мова, навука і філасофія, багатая база для сучаснага грамадства, з якой цягнуць што могуць. Вітаю вас на канале Рудзі, перадайце пару залатых манетак Харону за праезд, наступны прыпынак царства мёртвых. Хейтс – гэта Аід на англійскай, бог мёртвых і ўладар свайго ж царства памерлых. Дзіўны момант, што гуляць мы будзем не за яго, а за сына Загрэя. Але ёй і іншая думка, што назва гульні Хейтс усё ж ідзе ад самога месца, бо даволі распаўсюджана выкарыстанне імя Аіда для абазначэння самога царства мёртвых, а не толькі яго бога. У тых жа міфах часта выкарыстоўваецца спусціцца ў Аід, а не да Аіда. Не ведаю, наколькі гэта правільна, але такое ўжыванне ёсць і даволі распаўсюджана. Загрэй, вось гэты разнавокі малады прыгажун вырашаецца збегчы ад свайго бацькі і мясцовай бюракратычнай маруднай працы, што не раскрывае яго багаты патэнцыял і цягу да ўсяго новага. Юнацкі максімалізм не дазваляе змірыцца з такім лёсам, прасядзець усё жыццё пад зямлёй з прывідамі, старымі скруткамі і нястрымным вяселлем. Але, як вядома, царства мёртвых збудавана толькі на ўваход, і розныя ахоўнікі па сваіх месцах сцерагуць, каб памерлыя духі не вярталіся ў свет жывых. І не толькі духі, а ўсе агулам, хто хоць раз туды трапіў, нават багі, бо пачні ўсе туды-сюды шоргацца, такі балаган пачнецца ой-вэй. Дарэчы, адным з ахоўнікам па тых міфах з'яўляецца Цербер, трохгаловы сабака. Сумяшчальна з тым наш любімчык і гадаванец сям'і. Калі праходзячы міма яго ў прыёмнай Аіда вы не пачухаеце за ухам гэтага бурзіка, чорт, да што з вамі не так? Ад таго мацней момант, калі ён жа паўстае на нашым шляху на выхад з пекла. Я бы прасіў дараваць за такія спойлеры, бо гэты сюжэтны твіст прыдумалі пару тысяч гадоў таму, як і ўвесь сеттынг. Акрамя Цербера і Аіда, тут ёсць вялікая колькасць вядомых нам персанажаў. Адных багоў Алімпа цэлая банда. Не ў самім краі мёртвых, зразумела, а ў гульнявым сусвеце, і кожны намагаецца нам дапамагчы збегчы адсюль. У іх там свае, канешне, прычыны дапамагаць, паскудных характар амаль кожнага з іх і жаданне падкласці парася іншаму вядомы факт. Так што не дзіва, што дапамагаюць абы напаскудзіць Аіду. Напрыклад, і з багамі звязана галоўная геймплейная асаблівасць. Гэта роуглайк, а значыць рандомна створаныя лакацыі кожны раз, і кожны раз розныя здольнасці, скілы і колькасць ХП, што абнуляцца пасля смерці. Як заўсёды, забягаем, валім ворагаў, паляпшаемся, збіраем узмацненні, паміраем, губляем усё і зноў спачатку. Класіка. Дык вось, багі будуць пастаўшчыкамі гэтых самых здольнасцяў, тыпу іх бласлаўлення. Зеўс, зразумела, ладзіць падгоны з малонкамі і рознымі бліскавіцамі. Артэміда надаць крытычнай атакі урону, а які Дыяніз, адпаведна яго боскай епархіі, магчымасць ап'яняць ворагаў, наносіць тым шкоды і ствараць перагарныя аблокі. Будуць і дуэтныя заклёны ад двух багоў, звычайныя, рэдкія і эпічныя па класе скілы. Гэта стварае розныя наборы кожны забег, усё можна сумяшчаць, набрацца як тая свіння гразі і раздаваць люлёў направа і налева. Ці іх атрымліваць. Але ўсё было бы проста, калі б не было гэтага але. За лакацыю вы здолееце прайсці толькі канкрэтную колькасць пакойчыкаў з монстрамі і зможаце сабраць пэўную жа колькасць гэтых паляпшэнняў. Усё абмежавана. І трэба дадаць, што часцей перад вамі будзе яшчэ і выбар, ці пайсці за новым скілом, ці пайсці ў пакойчык, каб зарубіць крыху залатых манет. І нават калі вы выбралі скілы, не факт, што вам прапануюць тое, што трэба, бо на выбар заўсёды паказваюць выпадковыя 3 з усяго спіса, а спіс немалы.
Карацей, яго вялікасць рандом. Ад гэтага рандому шмат залежыць, бо уладкаваўшыся пад канкрэтную прапампоўку скілы канкрэтных багоў на працягу ўсяго раўнда, вы можете не сустрэць тое, што так добра дапамагала ў мінулы раз, пра што ўсё лёгкае тады зараз робіцца складаным і напружваючым. Каб зусім не пачынаць усё з нуля кожны раз, пакінуць геймеру магчымасць дасканаліцца не толькі за кошт набівання рукі на босах зарабілі сталыя паляпшэнні, якія набываем за крышталікі. Там нічога суперкрутога, ніякіх дрэваў паляпшэнняў, але нейкія плюсы ёсць, тыпу павелічэння колькасці жыццяў ці імавернасць выпадзення нейкіх бонусаў і так далей. Другое пастаянная сама зброя, яе шмат на выбар, ад гэтага залежыць безумоўна і стыль, і скілы, якія вы будете паляпшаць. Прыйдзецца немало паторкацца, пакуль датумкаеце, што вам падыходзіць. Першы дзясятак заходаў дык дакладна толькі і будете што эксперыментаваць. Меч, дзіда, лук, шчыт, нейкія пальчаткі, кіпцюры і разынка на гэтым усім кулямёт. Дзіўна яго тут бачыць, але ён ёсць, і як толькі яго адкрыў, гульня пайшла зусім іншая. У асноўным з ім і бегаў, але ж для эксперыментаў і падагляд спрабаваў біцца шчытом. Дарэчы, таксама неблагая рэч. Вы будете падбіраць скілы даволі доўга, бо варыянтаў тут сапраўды шмат, і у кожнага бога з дзясятак скілоў на ўсё. А ў пачатку дык зусім бяда, проста торкаеш у першае, што бачыш. Ужо пазней, праз гадзін 15, я дакладна ведаў, што мне трэба, якія канкрэтна скілы і ад каго. Праўда, рукі ўсё роўна цягнуцца браць розныя іншыя чыста для эксперыментаў. Сама чакаеш, канешне, молата дзедала, бо яго паляпшэнні датычацца канкрэтнай зброі і змяняюць літаральна ўсю бойку. Так, напрыклад, каб імбова разносіць усё, што варушыцца за кулямёт, трэба спадзявацца, што ад дзедала я атрымаю скіл на павелічэнне плошчы удару і урону на 300%. Праўда, лепей самому у зону паражэння не трапляць, бо лясня, будь здароў. Страшэнная зброя. З багоў жа я шукаў часцей Артэміду, бо яна давала скілы не толькі на павелічэнне урону гэтай зброі, але і імавернасць крытычнай атакі. Калі ўкідвацца ў яе, дамаг ад той ракеты па плошчы робіцца проста чыцерскім. А ўжо астатняе, што дадуць іншыя багі. Арэс можа падкінуць моцны удар пасля забойства ворага. Пасейдон, што адпіхвае хвалямі ударамі, Афрадыта, якая робіць монстраў апантанамі. Карацей, камбінуйце як хочаце, але ж думаю, што з часам вы ўсё ж вызначыце свайго фаварыта на Алімпе. З гэтым зразумела, я спадзяюся. Цяпер паслухаем, што цікавага нам распавядуць мясцовыя жыхары. Здароў, Харон! Гэта хоць і вельмі каларытны персанаж, але ж і слова з яго не выцягнеш, як бы за гры не намагаўся. Стары лодачнік, той яшчэ кантрабандыст, і за залатыя долары на нашым шляху будзе рабіць розныя падгоны. Не падумайце толькі пазычыць у яго грошы, калі раптоўна не хопіць. Яно там не проста так чырвоным колерам падсвечана. Сустрэнем і Ахілеса, і Тэсея, і Мінатаўра, і смешнага гіпноза, які ўвесь час спіць, што лагічна, ды смешна торгаецца, калі прабегаеце міма ад месца адраджэння. Дарэчы, ён заўсёды каментуе, ад каго і як ты памёр. Праца такая ведаць, у Аіда за Пісарчука працуе. Тут усе яскрава, з гумарком, тыпу як Артэміда, што просіць перадаць прывітанне Ахілесу, бо вялікая яго фанатка, ці як герой пакеплівая змаўклівая Харона і касцяной ларнійскай гідры. Стылістычная мульціяшнасць, нібыта дыснеўскі Геркулес, але, канешне, самі постаці намаляваны больш па-мастацку, з падыходам. Ці больше не мышна. На кожнага важнага персонажа тут написано дзясяткі розных дыялогаў з рэакцыяй на падзеі, змены, з многімі можна перакінуцца словамі і не бачыў, каб яны паўтараліся. Праўда, дыялогі звычайна складваюцца з 2-3 рэплік, але ж усё роўна папрацавалі, каб усё не выглядала кардонна. Гэта роуглайк, паўтаруся, і праходжанне адных і тых жа лакацый дзясяткі і дзясяткі разоў можа хутка надакучыць. Першыя гадзін 20 агулам цікава, бо тут аўтары намагаліся ўвесь час нешта выдумляць і здзіўляць. Дадалі розныя дробязі, тыпу розных босаў у тартары, магчымасць упрыгожваць свой пакой і дом і шмат чаго яшчэ. Але як бы не хацелі, усяго 4 паверхі праз тыя 20 гадзін перастаюць радаваць вока. Босы пачынаюць раздражняць, бо іх забіваюць амаль без стратаў, але ж усё роўна трэба марнаваць час, бо зноў трэба ісці да канца, каб атрымаць чарговую, прызнаюся, бляклую сюжэтную рэпліку. Спачатку складана, праз боль, праз пакуты, смерці,
ці вывучэнні, ідзеш паверх за паверхам, крок за крокам, каб даведацца, ці атрымаецца нам выбрацца, што будзе далей, а што адбудзецца, як выглядае паверхня. Цікава, высокі ўзровень матывацыі. А там, слухай, я ўжо 6-й ці 7-й раз сюды прыходжу. Гэта не так проста, зразумей, па паўгадзіны марную, можа, неяк адразу давай пра справу пагаворым. Калі я адразу ўсё скажу, дык знікне сэнс табе праходзіць усё 30 разоў. Мяне з перараджальнікаў у Элізіуме ўжо вынітуе. Можа, цікава адразу распавядзеш і пяройдзем далей. Я ж не прашу ў фінал адразу заскочыць, а проста паскорыць крыху сюжэт. Прабач, не магу, сцэнарысты нічога не прыдумалі цікавей. Табе пара, бывай. Боже, я больш не хачу сюды бегчы. І вось я ўжо шмат разоў так рабіў, а цікавага сюжэтнага даведаўся з гулькі нос. Нейкая меладрама. Падобна проста на сцэнарную затычку, каб у нас заставалася хоць якая зацікаўленасць зноў праходзіць усе лакацыі ў 49-й раз. Я нават ужо зменшыў складанасць, тыпу я набегаўся, усё кайфова, мне спадабалася, але можна, я ўжо проста хутчэй даведаюся, чым скончыцца гісторыя і не змарную станоўчае меркаванне пра гульню аб яшчэ 10 гадзін бессэнсоўнай беганіны. Калі чалавеку падабаецца проста прабягаць праз 30 гадзін гульні адны і тыя ж лакацыі, ён ужо можа рабіць гэта і без сюжэткі. Яму цікавы сам геймплей, фофан, каб даведацца ўсе скілы, атрымаць дасягненні і так далей. Навошта марудзіць праз іх сюжэтку для астатніх? У той жа Returnal, агляд на якую я рабіў і дагэтуль лічу сапраўды кайфовым роуглайкам, мы таксама даведваемся за кожны прабег не тонны інфармацыі. Але гэта вельмі важныя рэчы, яны натхняюць бегчы зноў праз лакацыі, бо цікава, чым гэта ўсё скончыцца, адбываюцца важныя змены. І там не трэба гэта рабіць 50 разоў проста таму што. А калі вам хочацца фарма і праверкі здольнасцяў, ідзяце ў вежу арэну і там лупцуецеся да пасінення. Пасля першага заканчэння уцёкаў у Хейтс, як яны тут называюцца, з'явіцца магчымасць рабіць складанейша, дадаваць монстрам ХП, ці урон, ці яшчэ што, і за гэта атрымліваць дадатковыя рэсурсы. Гэта ўжо каму хочацца працягваць сябе выпрабоўваць. Мы спрабуем збегчы. Бацька раздражнённы, перашкаджае і спадзяецца, што сыночак адумаецца. Нейкія дзіўныя ў іх адносіны, канешне. Усе побач нас шкадуюць і неяк намагаюць дапамагчы. І калі адкінуць цікавы сеттынг грэчаскіх міфаў, каларытных саміх па сабе герояў, напісаных яшчэ пару тысяч гадоў таму, дык гісторыя тут так сабе кволенькая. Як вынік, роуглайк шыкоўны, геймплейная разнастайнасць уражвае і ад варыянтнасці скілоў і праходжання можна ашалець. Хочаш так біся, хочаш страляйся, хочаш марось усіх, хочаш чаруй. Можаш быць самым хуткім на дзікім поўдні ці куленепрабіваемым. Карацей, агонь. Сеттынг вядомы, прывабны, малёўка яркая і з разнастайнай баёўкай ствараецца бадзёры экшон. Але гісторыя слабенькая і матывацыя, чаму мы павінны бегаць тут 300 разоў, чапляла не моцна. Хапіла роўна да таго моманту, калі вы раскусваеце геймплей і разумееце, як яно тут усё працуе. Бяжыш кожны раз з надзеяй, што вось зараз пойдзе сюжэт, а ён усё паўзе і паўзе. Стаўлю не за лік. І другое, але якое насамрэч шмат што даруе, гульня 2018 года, і зразумела, я раблю агляд ужо з вышыні іншых гульняў, якія якраз і маглі браць з таго самага Хейтс. Тая же Returnal ад 21-га, так што не моцна крыўдуйце на дзядзьку Рудзі, ўсё ж у 18-м я бы, пэўна, па-іншаму на яе рэагаваў. Што, паважаныя гледачы, колькі забегаў вы зладзілі, якая зброя для вас найвышэйшы топ, і, канешне, каго з Алімпа, ці хаос, вы пераважна бралі, ды чакалі сустрэць. І калі бачыце гульню першы раз, ці зацікавіла яна вас? Чакаю на ваши панскія і паненскія лайкі ды шляхетныя каментарыі. Дзякуй вялікі спонсорам з Patreon і YouTube, разам з вами мы прайшлі ўжо вялікі шлях, але наперадзе яшчэ больш. Ужо напрыканцы снежня я цалкам аддам увесь свой час на стварэнне контента на асноўным канале. Так, я буду звальняцца з працы і хачу вярнуць гульнявыя навіны, ладзіць часцей стрымы ды рабіць відэа на асноўным канале Рудзі яшчэ больш. Таму я быў бы рад любой падтрымцы на гэтым складаным шляху. Дзякуй вам яшчэ раз. З вами быў Рудзі. Усіх і кожнага абдымаю. І да новых сустрэч.